Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. У гэтыя майскія дні мы асабліва з падзякай узгадваем герояў, якія здабылі для нас свабоду, каб мы жылі мірна і шчасліва. А сёння мы вам раскажам пра першага героя сучаснай Беларусі. Зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Марыя. Прывітанне. Іван. Вітаю вас. І Дар'я. Добрый вечар. І давайте адразу прадставімся для нашых тэлегледачоў, калі ласка. Я міністр біяграфіі героя. Я сёння міністр по футболу. А я міністр захавання памяці пра героя. Мы вучымся ў сярэдняй школе нумар 8 горада Брэста. Яшчэ ў 1997 годзе наша школа атрымала імя ў гонар Владимира Миколаевича Карвата, выпускніка нашай школы. Владимир Миколаевич Карват – гэта першы герой нашай суверэннай Беларусі, і мы вельмі ганарымся. Я магу расказаць, якім чалавекам быў Владимир Карват і якім вучнем запомніўся. А я пра адно з яго найбольшых захапленняў, і гэта не толькі самалёты. А я раскажу пра яго подзвіг. І я ўпэўнена, што ніхто не застанецца раўнадушным. Для нашых тэлегледачоў я хачу зрабіць такі невялічкі уступ. Сапраўды, Владимир Карват, брастаўчанін, гэта першы герой Беларусі. Але гэтае званне ён атрымаў пасмяротна, сябры. Гэта значыць, што коштам свайго жыцця ён здзейсніў подзвіг, каб людзі засталіся жывымі. І гэта ўсё адбылося ў мірны час. Але больш падрабязна я мяркую пра гэту постаць раскажуць нашы міністры. Так, міністры? Так. Паглядзіце, калі ласка, на гэты шлем. Ён захоўваецца ў нашым школьным музеі. Паглядзець. Можна. Дзякуй. Я думаю, вы ўжо зразумелі, што Владимир Карват быў пілотам, і гэты шлем авіятара належаў яму. Гэты шлем у 1996 годзе нам перадалі лётчыкі 61-й авіябазы, якая знаходзіцца ў Баранавічах. І ў гэтай авіябазе з 1994 года праходзіў службу і Владимир Миколаевич Карват. У нашай школе існуе музей, прысвечаны Владимиру Карвату. Дзень яго памяці – гэта 23 мая. І таксама гэта дзень яго подзвіга. І пра гэта я падрыхтавала для гледачоў Міністэрства дзяцінства відэапавяданне. Мы знаходзімся каля месца, дзе здзейсніў свой подзвіг выпускнік сярэдняй школы нумар 8 горада Брэста Владимир Миколаевич Карват. Макет выкананы ў форме зоркі, якая нагадвае зорку героя, якой быў удастойны за свой учынак Владимир Карват. 23 мая 1996 года ён выконваў свой звычайны навучальна-трэніровачны палёт на самалёце Су-27. У практыкаванне ўваходзіла адпрацоўка прыёмаў паветранага бою на малай вышыні у цяжкіх метэаумовах уначы. Палёт пачаўся ў 22 гадзіны 44 хвіліны. Ужо ў 22 гадзіны 52 хвіліны, калі самалёт знаходзіўся на вышыні 900 метраў і на хуткасці 540 кіламетраў у гадзіну, Владимир Карват паведаміў, што загарэлася табло падзення ціску ў першай гідрасістэме. Ужо на вышыні 600 метраў і на хуткасці 440 кіламетраў у гадзіну перастала працаваць сістэма кіравання. Владимир Карват атрымаў загад катапультыравацца, але ў гэты момант ён знаходзіўся над вёскамі Арабаўшчына і Вялікае Гацішча Баранавічскага раёна. Як жа ён мог катапультыравацца, калі пад ім знаходзіліся людзі, і хаты, і дзеці? Ён сам меў 2 дзяцей. І наш храбры камандзір, лётчык Владимир Карват пачаў вырульваць самалёт ад вялікай бяды. У яго гэта атрымалася, але цаной свайго жыцця. У 22 гадзіны 54 хвіліны, праз 14 секунд пасля паведамлення пра тое, што самалёт з'яўляецца непадкантрольным, Су-27 упаў на поле канюшыны паміж вёсак Арабаўшчына і Вялікае Гацішча. Указам прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Владимиру Миколаевичу Карвату было нададзена званне Герой Беларусі. Пасмяротна. На месцы яго гібелі усталяваны помнік камень.
Музей просто цудоўны у вас, сябры. Адразу відаць, як вы чула захоўваеце памяць пра першага героя Беларусі Уладзіміра Карвата. Хачу прадставіць ганаровага госця нашага сённяшняга пасяджэння. Гэта намеснік дырэктара сярэдняй школы нумар 8 горада Брэста імя Уладзіміра Мікалаевіча Карвата, Лапыка Жанна Михайлаўна. Сустракайце. Вітаю вас, шановныя удзельнікі пасяджэння, паважаныя тэлегледачы. Мы рады вас вітаць, Жанна Михайлаўна, на пасяджэнні нашага міністэрства дзяцінства. Калі ганаровы госць не супраць, мы трошки зменім парадак. Спачатку дадзім слова міністрам, а вы будзеце ім дапамагаць. Я з вялікім задавальненнем перадаю слово нашим міністрам. Уладзіміра Мікалаевіча Карвата няма ўжо 28 гадоў. Калі ён здзейсніў свой подзвіг і выратаваў людзей, нас яшчэ не было. Але мы ведаем, што ён быў вельмі добрым і годным чалавекам. Родныя суседзі ўспаміналі, што ён вылучаўся тым, што вельмі хораша адносіўся да сваіх блізкіх, любіў і паважаў старэйшых, любіў усё жывое. А якім вучнем быў Уладзімір Карват? Засталіся нейкія звесткі? Настаўнікі гаварылі, што ён быў звычайным граюскім хлопчыкам. Вучоба яму давалася лёгка, але выдатнікам ён быць не імкнуўся. Ён любіў чытаць кнігі, як і ўсе хлапчукі, катацца на веласіпедзе, іграць у футбол. Равеснікі паважалі яго за вернае сяброўства. Як і ўсе хлопцы 70-х, марыў стаць лётчыкам. У 1977 годзе ён стаў курсантам армавірскага вышэйшага ваенна-авіяцыйнага вучылішча. Там ён быў самы лепшы, служыў і лятаў на выдатна. Ведаеце, у нас у школе ёсць такая гісторыя, успаміны яго аднакласнікаў. Калі Уладзімір Мікалаевіч Карват хадзіў толькі ў першы клас, настаўніца папрасіла ўсіх дзяцей намаляваць, хто пра што марыць. Уладзімір Карват намаляваў самалёцік. Вось гэтая мроя дзяцінства перарасла ў вялікую юнацкую мару, якую ён у дальнейшым здзейсніў. У нас у музеі школьным захоўваецца вось такая паштоўка. Гэта першы экспанат у мяне ў руках, які нашаму музею перадала мама Уладзіміра Мікалаевіча Карвата, Агрыпіна Дмітрыевна Карват. Справа ў тым, што Володя з вялікай цеплынёй і любоўю адносіўся да сваёй мамы. Ведаеце, мне падаецца, дарагія сябры, што любоў да радзімы, да людзей нашай краіны, якая, безумоўна, была ва Уладзіміры Карваце, напэўна, яна пачынаецца з любові да самага блізкага, дарагога чалавека, да сваёй матулі. Напэўна, іначай не бывае. Дзякуй вялікі. Я упэўнена, што чалавек жывы да таго часу, пакуль жыве пра яго памяць. У дзень памяці мы ўсёй школай разам рэалізуем такі праект, складаем верш. Паспрабуем з вамі скласці невялікі верш пра Уладзіміра Мікалаевіча Карвата. І першым радочкам гэтага верша няхай будуць словы: Уладзімір Карват – легендарны наш зямляк. Ну а мы, сябры, працягнем гутарку. У нас ёсць яшчэ адзін міністр, які прынес з сабой кубак. У нашай школе ёсць вельмі добрая традыцыя, за якой мне як аматару вельмі цікава назіраць. Гэта кубак з такога турніру, так? Да. У турніру гуляюць класы з 1 па 11. На працягу ўсяго года класы іграюць паўфіналы. А напрыканцы мая, напярэдадні Дня памяці Карвата, іграюць фінал 23 мая. І вызначаецца самая моцная каманда. А чаму увогуле менавіта футбольны турнір імя Уладзіміра Мікалаевіча Карвата? Уладзіміра Мікалаевіча Карвата было дзве стыхіі. Першае – гэта неба, а другое – гэта футбол. У старэйшых класах ён уваходзіў нават у дзіцячую зборную Брэсцкай вобласці па футболу, трэнерам якой быў Леонід Павлович Гарай. А саслужыўцы адзначаюць, што нават будучы ўжо афіцэрам на далёкім усходзе, увесь свой вольны час ён пасвяшчаў менавіта футболу. Як там наш творчы занятак, дзяўчаты, атрымліваецца верш? Атрымліваецца. Так, трошкі засталося ў Івана. Іван дапісвае, верш прысвечаны, нагадаем, Уладзіміру Карвату. Як сказала Жанна Михайловна, гэта добрая традыцыя школы рабіць такую вершаваную эстафету. Так.
Что у нас атрымалася? Можна я памылачку выправлю? Конечно. Невялічку. Я ж адказны сакратар, то я адказна стаўлюся да ўсяго таго, што напісана ў Міністэрстве дзяцінства. Маша, калі ласка, прачытайце. Уладзімір Карват – легендарны наш зямляк. Звычайны граеўскі юнак. Любіў чытаць, у футбол гуляць, а марыў лётчыкам ён стаць. Ён здзейсніў подзвіг у мірны час, бо быў ад Бога лётчык ас. Зоркай героя ён зазяў і прыкладам для нас усіх стаў. Дзякуй, вялікі міністра. Мы абавязкова гэта выкладзем у наш тэлеграм-канал, каб нашыя падпісчыкі маглі яшчэ раз пазнаёміцца з вершам. Перад тым, як прыняць важнае рашэнне Міністэрства дзяцінства, я запрашаю вас і наших тэлегледачоў далучыцца да такога практыкавання. Вы будзеце выцягваць карткі з паняццямі тэматычнымі. З каго пачнем? Міністр Марыя, калі ласка. Што дасталося? Мужнасць. Уладзімір Мікалаевіч Карват быў вельмі храбрым і рашучым чалавекам. І ў крытычны момант ён змог паступіць правільна, і таму мы можам яго назваць мужным. Калі ласка, Іван. Памяць. Наша школа захоўвае памяць аб Уладзіміры Мікалаевіча Карваце. Так, Даша. Гонар. Мы ганарымся подзвігам Уладзіміра Мікалаевіча Карвата. Гэта гераічны ўчынак, яго нелёгкі выбар. Слово «годнасць» у мяне. Я хочу сказаць, што толькі такі чалавек, як Уладзімір Мікалаевіч Карват, здольны на такі мужны учынак. У крытычны момант, калі лёс паставіў яго перад выбарам, ён зрабіў правільны выбар, не паступіўся сваёй чалавечай годнасцю, не здрадзіў вайскавому абавязку лётчыка і чалавека. Я яшчэ дадам годнага грамадзяніна і сына нашай беларускай роднай зямлі. Дарагія сябры, у нас засталося два паняцці – герой і подзвіг. Калі нашы ўдзельнікі пасяджэння не супраць, я адрасую гэтыя карткі нашым тэлегледачам, падпісчыкам нашага тэлеграм-канала Міністэрства дзяцінства. Калі ласка, дасылайце свае адказы і свае думкі, хто такі герой і што такое подзвіг. Дзякуй, сябры, а зараз настаў час афіцыйнай часткі. Нам трэба падвесці вынікі нашага сённяшняга пасяджэння. Калі ласка. Уладзімір Мікалаевіч Карват – першы герой Беларусі, прыклад адданай любові да яе грамадзян. Мы назаўсёды захаваем падзяку за гераічны ўчынак лётчыка. Захаванне памяці пра героя – гэта наш грамадзянскі абавязак, і мы яго годна перададзем наступным пакаленням. Калі згодны, калі ласка, ставце свой Я подпіс. лічу, што кожнае слово наших міністраў слушна, таму я ставлю подпіс. І згодна з традыцыяй нашага міністэрства мы ўсё замацоўваем нашай пячаткай, самай сапраўднай. Рашэнне мы з вамі, сябры, прынялі. Я дзякую кожнаму за ўдзел у пасяджэнні, якое было прысвечана Уладзіміру Карвату, першаму герою Беларусі. Наш музей, ён унікальны, таму што ён адзіны ў Рэспубліцы Беларусь, прысвечаны першаму нацыянальнаму герою Беларусі Уладзіміру Мікалаевічу Карвату. Прыходзьце, мы будзем рады вас бачыць. На гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана, але будзьце разам з намі, наперадзе чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння прачытаем верш, прысвечаны першаму герою Беларусі Уладзіміру Карвату. На жаль, імя аўтара згубілася, але калі вы яго ведаеце, абавязкова паведамце нам. Прачытаць верш я перадаю права нашым міністрам. Гарэўшы глыбу металу, на вёску падаў самалёт. Каманда лётчыку гучала, на катапульт, хутчэй пілот. А ён у бок адвёў машыну, імгненне ярасна губляў. У мірны час сваёй радзіме жыццё адзінае аддаў. Над белай Русю, высока ў небе, людскую пашану нясуць жураўлі. Карвату – пілоту, Карвату – герою, гучаць над радзімай святыя званы.
Дзякую вам, сябры. Спадзяюся, што сёння пра першага героя Беларусі Уладзіміра Карвата вы даведаліся больш. Зразумелі, што такое подзвіг і хто такі сапраўдны герой. І абавязкова пра гэта раскажаце сваім сябрам. Ну а мы ж развітваемся з вами. Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!